Я ніколі не змагу жыць з тым, што я пагаджуся з тым гвалтам, які ажыццяўляецца ў адносінах Беларусі. Што не дае вам здацца? Сорі, ты хто? Ты чалавек? Няўжо ты будзеш маўчаць? Як вы даведаліся пра сваю адстаўку? А я не прасіўся ніколі ў Францыю, я шчыра скажу. То бок Францыю вы ўспрымалі фактычна як такую ссылку. Добрая ссылка, конечно. Вы разумееце, якая пазіцыя Макея ў гэтай сітуацыі, якая склалася зала Я не зараз? пазайздрошую. Мы не хочам гвалт, і мы хочам свабодныя выбары ў Беларусі. Двумя руками. Але зараз мы разумеем, што гэта не кароткі забег, а марафон. І дарогі назад ужо няма. Ёсць дарога толькі наперад. Як вы сябе адчуваеце зараз, разумеючы, што ў любы момант вас могуць пасадзіць у турму? Ну, гэта, конечно, такая дзіўная сітуацыя, хаця мы прызвычаіліся ўжо да таго, што фактычна знаходзімся пад патэнцыйнай адказнасцю штодня. Усе кіраўнікі, якія працуюць у дзяржаўнай сістэме, я думаю, што гэта тычыцца і кіраўнікоў у бізнесе, уладальнікаў свайго бізнеса, апошнія гады знаходзяцца ў такой сітуацыі, што іх дзейнасць, іх актыўнасць можа мець розныя ацэнкі. Калі ты зарабіў нейкія сродкі, то хтосьці можа прапанаваць частку гэтых сродкаў пералічыць на нейкія іншыя мэты. Калі ты кіраўнік і ты актыўны ініцыятыўны кіраўнік, то твая ініцыятыва можа быць патрактавана супраць цябе. І сёння, конечно, асоба, якая выказвае свой палітычны пункт гледжання, а можа хутчэй грамадзянскую пазіцыю. Я не хацеў бы тут казаць пра непасрэдную палітыку. Гэта ўсё ж такі нарадзілася з таго права даць ацэнку тых падзей, якія адбываліся і працягваюць адбывацца ў краіне. Я лічу, гэта не палітычная ацэнка, а перадусім грамадзянскай пазіцыі. Ты можаш быць прыцягнуты да адказнасці. Ну, па-першае, гэта такое ўнутранае супярэчанне. Чаму я не магу сказаць свой пункт гледжання на тое, што я бачу, на тое, што я чую, калі я чалавек аналізую, калі я з гэтым не пагаджаюся. Другое пытанне, чаму я павінен за гэта несці нейкую адказнасць? Вось гэта першы тэзіс, такі моцны парыў душы. З другого боку, зразумела, што ёсць перасцярогі, засцярогі таго, што ты можаш быць прыцягнуты да адказнасці. І тое, што кожны дзень мяне сустракае аўтамабіль з 4 супрацоўнікамі ў чорных масках, суправаджае мяне ад дому да месца, дзе зараз праводзіць свае пасяджэнні каардынацыйны савет, тое, што праслухоўваюцца тэлефоны, ну, конечно, не можа гэта мяне непакоіць. Псіхалагічна гэта мае ўплыў, таксама тыя пагрозы, якія былі пад маім адрасам. Але працуючы дыпламатам, я разумею, што заўсёды гэта дзесьці існавала, можа, не ў такім адкрытым спосабам, бо зараз сапраўды гэта робіцца спецыяльна адкрыта, каб дэматываваць, каб перапыніць магчымасць выказваць сваю грамадзянскую пазіцыю, а тым больш штосьці рабіць. Ёсць хтосьці зараз з вамі побач дзеля маральнай падтрымкі, дзеля бяспекі? І так і не. Я не хачу рабіць закіду адносна тых людзей, якія апошнія гады былі побач са мной, бо не ўсе, можа, гатовы вытрымаць такога ціску. І атрымалася сітуацыя, што менавіта вось за апошнія дні 2 асобы, якія былі побач са мной, пад ціскам былі вымушаны адысці. Гэта быў вельмі жорсткі ціск у адносінах да іх. І ў мяне няма ніякіх прэтэнзій. Усе тыя, хто прыйшлі дапамагаць, я ім сказаў вельмі шчыра, адкрыта, што вы павінны разумець тую рызыку, якую будзеце мець, што адносінах да вас могуць быць ажыццёўлены дзеянні, якімі вы раней не сустракаліся, і вы павінны быць да гэтага маральна гатовы. Я нікога не прымушаю, я запрашаю разам працаваць, але калі вы прымеце іншае рашэнне, я ніколі не буду мець да гэтага прэтэнзій. Ну, тут якраз адбылася іншая сітуацыя. Ну, людзі, яны прынялі рашэнне быць разам, але пазней пад ціскам яны былі вымушаны адысці. Па розных прычынах, бо ціск быў не толькі на іх, а таксама і на членаў іх сем'яў. Вы можете сказаць, што гэта за ціск? Ім звоняць невядомыя людзі, пагражаюць? Так, гэта пагрозы, непасрэдныя пагрозы, звязаныя з прафесійнай дзейнасцю, звязаныя з членамі сям'і. Да. Ну, я магу казаць, конечно, перадусім за сябе, калі пад маім адрасам былі падобныя выказванні і пыталіся пра мой стан здароўя, і пыталіся, дзе знаходзіцца моя дачка, і таксама
прамым тэкстам казалася, што калі я не памяняю сваю пазіцыю, вайду ў члены Каранацыйнага савета, то буду затрыманы ў жорсткай форме. І вы разумееце, што калі затрымліваюць супрацоўнікі спецслужбы, і пазней вы будзеце ў следчым ізалятары Камітэта дзяржаўнай бяспекі, як там падыходзіць да людзей, вы акажецеся ў бальніцы і зноў-такі, што будзе з вашым здароўем. Так што падумайце пра гэта ўсё, і можа лепш зараз было бы хутка з'ехаць з краіны і каардынаваць дзейнасць грамадскасці з-за мяжы, а пазней пад гарантыі кіраўнікоў еўрапейскіх краін вярнуцца абратна ў Беларусь, зноў у Беларусь. Ну, таксама былі прапановы вылеціць нават чартерным самалётам. Я, аказваецца, так дорага каштую, што мне прапаноўвалі нават чартер і дыпламатычны аўтамабіль, на што я быў вельмі здзіўлены, як можна прапанаваць людзям, якія не звязаны з дыпламатыяй, прапанаваць мне выехаць дыпламатычным транспартам, цікава якой краіны. Так што гэта былі розныя захады, яны працягваюцца. Зараз уже проста ў адкрытай форме ажыццяўляецца кантроль майго перамяшчэння па горадзе. Я разумею, што кантроль і ўсіх тэлефонных размоў гэтак далей. Што не дае вам здацца? Чаму вы застаецеся тут, нягледзячы на ўсё гэта? Ну, вы ведаеце, гэта выхаванне, якое ідзе ад маёй сям'і, ад бацькі, ад матулі. Гэта мой старэйшы брат, бацька і брат, на жаль, ужо адышлі. І вось гэтае разуменне праўды, разуменне права мець свой голас і адстойваць свой голас. І як бы пафасна гэта не гучала, бацька заўсёды выхоўваў любоў да радзімы, да тых мясцін, дзе ён нарадзіўся, дзе нарадзіліся яго бацькі, прадзеды, дзяды і прадзеды. Пазней любоў менавіта да Беларусі, это яшчэ з савецкіх часоў. Я памятаю, колькі он мне расказваў пра Вялікае княства літоўскае, пра наш беларускі народ, пра тое, наколькі мы можам ганарыцца нашай слаўнай гісторыяй, нашай культурай, даробкам, калі яшчэ нават у гэты час асаблівыя галасы не гучалі публічна, як это пазней напрыканцы 80-х ці пачатку 90-х. Вось гэта ўсё як бы кропля за кропляй фактычна як бы ішло у мяне ўнутр і вось так сфарміравала мяне. Калі у вас пачаліся разыходжанні з палітыкай дзяржавы? Унутраныя разыходжанні, я думаю, што пачаліся найбольш, я кажу, тут ёсць падыход на запашванне. Гэта ўжо адбывалася, калі я працаваў прэс-сакратаром Міністэрства замежных спраў. Вельмі часта мне трэба было тлумачыць разнастайныя сітуацыі ў знешняй палітыкі, якія я не мог акцэптаваць, і гэта было цяжка рабіць. Гэта першыя кроплі. Пазней праца паслом у Польшы і вядомыя выбары, рэферэндум, які адбываўся ў той час, гэта наступная кропля, а пазней, конечно, найбольш крытычная маса ўжо была падчас працы міністрам культуры, бо фактычна я атрымліваў вельмі часта крытыку і нават ціск у сувязі з тым, што я карыстаўся беларускай мовай, і гэта для мяне было непрымальным. Я не мог ніколі пагадзіцца з тым, што міністр культуры краіны Беларусь, а не важна якой краіны, яму можна забараняць ці ціснуць на яго толькі з той прычыны, што ён выкарыстоўвае мову тытульнай нацыі. Гэта было незразумелым. Былі сітуацыі, звязаныя з патрабаваннем ажыццявіць цэнзуру у адносінах да спектакляў, дарэчы, Купалаўскага тэатра, і я стаяў катэгарычна супраць. Былі забароны, звязаныя з экранізацыяй фільма Купала, які, дарэчы, зараз уже рэалізаваны. Мне не ўдалося тады перамагчы, адстаяць гэтую пазіцыю, на што я вельмі шкадую. Звязаныя з рэстаўрацыяй помнікаў, бо гэта былі вельмі крытычныя, вельмі жорсткія дыскусіі. І гэта можа пазней варта будзе калісьці апісаць, як рэальна гэта выглядала. Сітуацыя, звязаная з Быкавым, калі мне прыйшлося на працягу амаль 4 гадоў працы міністрам культуры пераконваць, што гэта постаць выключная для нацыянальнай беларускай культуры і яго памяць павінна
быць ушанавана менавіта ў Беларусі, што гэта асоба, якая стаіць на алімпе славы беларускай нацыі. І гэта каштавала 4 гады, і пазней ўсё ж такі рашэнне было прынята заняцца хаця ж бы перадачай для дзяржавы архіваў Быкава і стварэннем на яго дачы музею Ждановічам. Я пісаў пра гэта, я размаўляў пра гэта з першымі асобамі ў нашай краіны, і мне ўдалося гэтага дамагчыся, але, конечно, можа, не ў тым выглядзе, пра якой я марыў, але ўсё ж такі гэтыя крокі былі. Экранізацыя фільма па Быкаву, гэта таксама была вялікая дыскусія. Я памятаю, што адміністрацыя прэзідэнта была катэгарычна, каб мы ўваходзілі ў праект «В тумане», рускамоўная назва гэтай кінастужкі, якая пазней была і на берлінскім кінафестывалі, на канскім кінафестывалі атрымала узнагароду кінапрэсы, фапрэсі, і тады у дыскусіі ў адміністрацыі прэзідэнта адзін з кіраўнікоў запытаўся, зразумела, у мяне ўжо не было сэнсу пытацца, я быў за удзел Беларусфільма ў экранізацыі гэтай стужкі, дарэчы, у Геннадзія Давыдзькі, ці ён выступае за экранізацыю гэтага фільма. І вы будзеце здзіўлены адказам. Давыдзька зрабіў такім чынам. 2 рукамі. І нягледзячы на пісьмовую забарону, у якой было напісана палітычна немэтазгодна удзельнічаць Беларусфільму ў гэтым праекце, мы прынялі ўдзел у рэалізацыі гэтай стужкі, і пазней ён атрымаў узнагароду. Такіх прыкладаў і больш драматычных, пра якіх можа яшчэ не час сказаць, але абавязкова я калісьці пра гэта напішу, было шмат. Вы сказалі такую вельмі важную рэч, што нягледзячы на тое, што вы працавалі ў міністэрстве культуры, вы адчувалі ціск за беларускую мову. Так, што гэта быў за ціск? Хто ціснуў? Як гэта выглядала ўвогуле? Не гаварыце па-беларуску, гаварыце нармальна, што гэта было? Я проста не магу ўявіць. Першая спроба была зроблена фактычна тыдзень я прапрацаваў міністрам культуры і быў выкліканы ў адміністрацыю прэзідэнта да кіраўніка адміністрацыі Владзіміра Макея па прапанове намесніка кіраўніка Наталіі Піткевіч, якая зрабіла мне абструкцыю, што я прымушаю на славянскім базары выкарыстоўваць больш шырока беларускую мову, што я іду шляхам нацыяналізму, вы ведаеце падыходы кіраўніка нашай дзяржавы за двухмоўе, гэтак далей, гэтак далей. І трэба аддаць належнае Макею. Ён тады сказаў, эта размова была 3 асобы ў 3, што ён падтрымлівае пазіцыю міністра культуры кіраваную на тое, каб больш шырока выкарыстоўвалася ў беларускім грамадстве беларуская мова, пры разуменні, што гэта не павінна ажыццяўляцца спосабам гвалту. І так што першая такая маленькая перамога ў мяне была, і я атрымаў гэты карт-бланш. Пазней такіх прыкладаў было шмат. Людзі, якія ўвогуле не прымалі беларускую мову, на жаль, як кажуць, пра людзей, якія адышлі, не кажуць дрэнна, але быў такі чалавек у нашай дзяржаўнай сістэме, які лічыў, што няма ні беларускага народа, ні беларускай культуры, не мае беларускай мовы. І ён зрабіў наступны крок, вельмі жорсткі і прынцыповы, што я нібы прымушаю усю кінастудыю Беларусфільму, ўсё справаводства перавесці на беларускую мову. Ніколі я такіх даручэнняў не даваў, ні вусных, ні пісьмовых, але ён зрабіў гэта спецыяльна, каб зноў-такі слабіць мае пазіцыі і перапыніць мой такой даволі адкрыты, я лічыў заўсёды, і станоўчы падыход. Я казаў так, я нікога ніколі не буду прымушаць, я буду толькі вітаць. Калі хтосьці будзе публічна ці пісьмова выкарыстоўваць беларускую мову, я заўсёды гэтаму буду спрыяць. Але прымусіць нікога я не маю права. І пазней былі сітуацыі, калі прэмія за духоўнае адраджэнне, канцэрт, і выкрэсліваліся з канцэрта творы музычныя на вершы Купала і Коласа. Я ставіў пытанне вельмі рэзка адной з кіраўнікоў адміністрацыі прэзідэнта, не кіраўнікоў, а сярэдняга ўзроўню кіраўнікоў, якая пазней працавала першым намеснікам міністра культуры, што, прабачце, Штраус — гэта наша духоўнае адраджэнне, Моцарт — гэта наша духоўнае адраджэнне, а Купала і Колас — гэта ўжо не нашае адраджэнне, тым больш, што гэта быў юбілейны год, і калі я не памыляюся, трэба праверыць, але это бадай жа 120-годдзе з гадавін
нараджэння. І для мяне гэта была дзіўная непрымальная сітуацыя. Я сказаў, я не буду візаваць праграму падобнага канцэрта. Яна была вымушана адступіць. І вось гэтая барацьба, яна фактычна прысутнічала, ну, не скажу, што штодня, але абсалютна пастаянна. Ты абсалютна пастаянна павінен быў пераконваць за тое, што права выкарыстання беларускай мовы, існавання, развіцця беларускай мовы менавіта перадусім тут, у межах Беларусі. Чаму беларускамоўныя чыноўнікі баяцца гаварыць з Лукашэнкам па-беларуску? Гэта пытанне таго, што на сённяшні дзень яшчэ да гэтай пары беларуская мова раўняецца апазіцыяй. Знак роўнасці. Калі ты выкарыстоўваеш публічна беларускую мову, значыцца ты апазіцыянер. Вось калі я чытаў такі аналіз, бадай жа зроблены ў Великабрытаніі, звязаны з ірландцамі, там таксама вось пытанне і Ірландыі, паўночнай Ірландыі, выкарыстанне ірландскай мовы. І менавіта вось на гэтую думка там была вельмі дэталёва прапісана, што на сённяшні дзень і ў Беларусі сітуацыя, што выкарыстанне беларускай мовы гэта палітычная пазіцыя. Мы павінны перастаць з гэтым. Гэта ніякая не палітычная пазіцыя, гэта права беларуса размаўляць па-беларуску. Мне здаецца, што мы ўжо пераадольваем гэты стэрэатып. Дай Божа, я вельмі бы хацеў, каб мы гэта пераадолелі. Гвалт і рэпрэсіі ў Беларусі прымяняліся, ўжываліся фактычна падчас усіх выбарчых кампаній. Чаму гэтыя метады вы асудзілі толькі сёлета? Я вам расказаў уже і даў адказ на гэтае пытанне. Гэта вы думалі, што вы можаце яшчэ прынесці карысць дзяржаве? Крытычнай масы, якая пазней уже пераходзіць нейкую мяжу, рубеж, праз якой ты уже пераступіць не можаш. Зразумела, з чымсьці ты пагаджаешся, і мы ў адносінах з вамі ў сям'і, з чымсьці пагаджаемся, на штосьці заплюшчваем адное вока, пазней уже калі заплюшчылі другое, робім выгляд, што мы уже нічога не бачым. І вось наступіла сітуацыя, што уже рабіць выгляд было немагчыма. І хутчэй, конечно, гэта было справакавана, як у шмат у каго сёння у людзей пратэстаў менавіта з боку інтэлігенцыі. Той гвалт, які бы быў у адносінах да дэманстрантаў, а пазней для простых беларусаў, гвалт, які быў у адносінах да іх падчас знаходжання ў следчых ізалятарах, тое, што мы пабачылі на відэо, на фотаздымках, вось гэта была такая другая хваля. Першая это хваля не пагадзіцца з фальсіфікацыяй выбараў, другая хваля гэта звязаная з гвалтам у адносінах да людзей і адсутнасцю прававой сістэмы, ці яна ёсць сістэма, але невыкарыстаннем прававых механізмаў адказнасці за гэта. Што першае, недапушчальны ўвогуле гвалт, незалежна ад таго, ці асоба затрымліваецца, ці асоба знаходзіцца ў следчым ізалятары, ці нават гэта асоба, якая ўжо атрымала вырок, гэта немагчыма ажыццяўляць у адносінах да чалавека ў 21 стагоддзі. І за гэта не наступае прававая адказнасць, нават ацэнкі прававой няма. Нібы мы пераходзім у сітуацыю, калі гэта будзе магчыма заўтра, паслязаўтра, у адносінах да кожнай асобы, толькі па праву таго, што чалавек мае нібы паўнамоцтвы на гэта. Зноў-такі перададзеныя яму дзяржавай. Я кажу пра сістэму, пра міліцыю, пра іншыя спецыяльныя службы, якія могуць гэта выкарыстоўваць. І вось гэта сітуацыя недапрымальна, мне здаецца, для кожнага інтэлігентнага чалавека. Я хацеў бы запытацца тых, хто кажа, што гэта нармальна, гэта натуральна. Ці сапраўды яны гэта думаюць, ці хтосьці гатовы пагадзіцца, што ў адносінах да нашых блізкіх, да кожнага з нас можа быць прыменены такі гвалт. Ну, гэта недапушчальна. Вось гэта стала другой хваляй, вось эта сітуацыя і справакавала, я думаю, пазіцыю купалаўцаў, купалаўскага тэатра і асабіста ў мяне. Як вы думаеце, да чаго можа прывесці гэтая беспакаранасць? Калі вінаватыя ў масавых фальсіфікацыях, мы бачым гэтыя сведчанні дакументальныя, проста там аўдыо, відэазапісы, калі пацярпелыя ад гвалту, сілавікоў, там параненыя, не будуць пакараныя? Я казаў, што мы фактычна знаходзімся в сітуацыі прабела, прававой паўзы. Гэта як на клавіатуры, мы націскаем клавішу
прабел, і вось гэты прабел мы не адпускаем. Вось шла лінія права, і лінія права перапынілася. Яна на сённяшні дзень не функцыянуе. Да той пары яна не будзе функцыянаваць, пакуль не будуць вынесены прававыя ацэнкі, правасудныя ацэнкі менавіта судовай сістэмы наконт тых дзеянняў, якія былі ажыццёўлены ў адносінах грамадзян нашай краіны. Я, конечно, беру толькі адзін кантэкст, але ён, зразумела, больш шырэйшы. Гэта звязана і з выбарчай сістэмай, і з іншымі правамі грамадзянаў нашай краіны, як абагульненымі, так і ў адносінах да канкрэтнай асобы персаніфіцыраванай. Вось пакуль не будзе, не зафункцыянуе зноў прававая сістэма, судовая сістэма, вось мы будзем падаць у пустоту. Фактычна, калі хочаце, гэта ў нейкім сэнсе прававая анархія. Калі кожны можа ажыццяўляць тое, што лічыць, папросту лічыць гэта магчымым. Не тое, што прадугледжвае закон, не тое, што прапіс закон. Законы могуць быць недасканалымі, мы гэта разумеем. Могуць быць, але законы яны створаны грамадствам. Грамадства абірае парламент, парламент прымае адпаведныя законы. Мы не дыскутуем сёння пра выбары парламента, але это такая самая класічная форма, якая існуе ва ўсіх еўрапейскіх дэмакратыях. І гэта фактычна думкі грамадства, якія пакладзены, прынцыпы, падыходы, маральныя прынцыпы пакладзены на паперу, яны становяцца законам. Ну вось калі мы адмаўляемся ад гэтага, мы фактычна можам трапіць у анархію, прававую анархію. У 2006 годзе ў часе выбарчай кампаніі, которая была ў Беларусі і скончылася кепска для ўдзельнікаў пратэстаў, вы былі тады паслом у Польшчы і транслявалі афіцыйную пазіцыю беларускіх уладаў, што няма палітвязняў, няма фальсіфікацый. Вы верылі ў гэта тады самі? Ну, давайте разберемся, ці я сапраўды тады гэта казаў, бо дыпламат... Раскажыце. Я ўжо не памятаю дакладна свае словы. Зразумела, калі ты працуеш дыпламатам, ты робіш усё, каб не разбураць, а каб все ж таки заставаліся нейкія механізмы, ланцужкі, якія даюць магчымасць да далейшага дыялогу. І альбо ты павінен зайсці. На той момант я такое рашэнне не прыняў. Чаму? Я растлумачу уже, думаю, двойчы, трэці раз не буду гэта паўтараць. То есть ты працаваў на тое, не тое, што ты з гэтым пагаджаўся, а толькі з аднаго прынцыпу, што разарваць зноў нейкі ланцужок. Ну, вось гэта мне было важна пачуць. Да, і ці гэта было правільнае рашэнне? Ну, будуць судзіць іншыя. Я таксама для сабе зрабіў высновы, ўсё ж такі на сённяшні дзень, і гэтыя высновы, я думаю, на відавоку я паказваю, як да гэтага стаўлюся. Ці зараз попелам я павінен пасыпаць сваю галаву і казаць, які я дрэнны, што гэта зменіць? Нічога не зменіць. Гэта факт, які ўжо з біяграфіі не выкінуць, ад гэтага не адмовіцца, і можна тлумачыць сколькі заўгодна, але большасць, я думаю, не прымець гэтае тлумачэнне. Большасць тых, хто як бы мае абсалютна іншы пункт гледжання. Вось. Ну, тая сітуацыя ўсё ж такі, гэта дыпламатыя, гэта фактычна пошук такога ланцужка, які бы ўсё ж такі заставаўся, каб пазней. Мы лічылі ў Міністэрстве замежных спраў да гэтай пары, я думаю, шмат хто лічыць, што ўсё ж такі магчымасць вось гэтага дыялогу з уладай давала нам варыянты уплыву на ўнутраную сітуацыю ў краіне, бо фактычна кантактуючы з еўрапейскімі палітыкамі, бачучы, што адбываецца ў еўрапейскіх краінах, мы спрабавалі іх досвед у нейкім сэнсе перанесці эвалюцыйным шляхам на ўнутраную сітуацыю ў Беларусі. Гэта быў ідэалістычны падыход. Мы верылі ў гэта. Можа, калі-нікалі гэта атрымлівалася, калі мы паглядзім нават напярэдадні гэтай выбарчай кампаніі, былі знятыя санкцыі, на гэта працавалі ўсе амбасадары, якія працуюць у еўрапейскіх сталіцах, бо лічылі, што гэта дасць магчымасць, каб не было палітычных арыштаў, ці хаця ж бы змінімізаваць, каб все ж таки больш працавала прававая сістэма, а не сістэма сілы. Той, хто мае ўладу, той самы сільны, неважна якое права. Вось гэта ідэалістычны падыход, ён існаваў. І МЗС менавіта з гэтага зыходзіў. У нас, дарэчы, ёсць такая неафіцыйная ацэнка, я калісьці яшчэ ў 90-е годы гэта чуў у МЗС, што мы нібы праапазіцыйнае міністэрства, бо фактычна мы былі піянерамі ў нейкім сэнсе тых падыходаў наватарскіх зменаў унутры краіны, якія рэтранслявалі
з еўрапейскіх сталіц на ўнутраную сітуацыю ў Беларусі. Ці гэта было эфектыўна? Я думаю, адказ сёння ясны. Не, гэта не было эфектыўна. Гэта была ілюзорная надзея. Зараз Лукашенко зрабіў такім асноўным знешнім ворагам Польшчу. Што вы думаеце пра гэта? Я хацеў бы сказаць, што ўвогуле, калі разглядаць з пункту гледжання ворага ў Еўрапейскім Саюзе ці з боку НАТО, гэта унутрыпалітычныя аргументы, якія штучна пераносяцца на знешнепалітычных партнёраў нашай краіны. Працаваўшы і ў Польшы, працаваўшы і ў Францыі, ў Іспаніі, Партугаліі, я хачу сказаць, што для іх гэтая тэма абсалютна не актуальна. Ніхто з іх не хоча браць зброю ў рукі ці нападаць на іншую краіну. Яны сёння думаюць толькі пра адно, як ім лепш жыць, ці палепшыць сваё жыццё на лепшае. Да? Вось гэта галоўнае, што рухае сёння еўрапейскім чалавекам. Яны прайшлі той гістарычны перыяд ўжо даўным-даўно, калі вырашаліся нейкія праблемы ці прэтэнзіі да іншых дзяржаваў шляхам ваенным, ці былі нейкія інтэнцыі захапіць нейкія тэрыторыі. Яны разумеюць усё, і палітыкі таксама гэта разумеюць. Ну, я ведаю сітуацыю, напрыклад, у Польшы, тое, што адзін з, наколькі я чуў, гэта Корвін-Мікке выказаўся наконт магчымага захопу там Гродзенскай вобласці. Можа, я памыляюся, не ведаю. Так, неяк там так штосьці учора прагучала. Я ведаю асабіста Корвін-Мікке. Калісьці он, можа, 20 гадоў таму назад прымаў удзел у выбарах прэзідэнта ў Польшы. Падчас гэтых выбараў ён нават выйшаў у другі тур. Сёння он маргіналізаваны да нуля палітык, і ён можа мець падтрымку ў польскім грамадстве 0, коска, 0,0 нейкі там процент. Таму казаць, што это ўвогуле думка польскага народа ці польскай улады, гэта мне здаецца, гэта абсалютна відавочна для большасці беларусаў, што Польшча не збіраецца захопліваць Гродзенскую вобласць, але які гэта можа мець для беларусаў палітычныя наступствы, што мы зараз проста, Лукашенко проста знішчае адносіны з Польшчай, робячы іх нашымі уяўнымі ворагамі. Ну, знішчыць іх немагчыма, як і з іншымі краінамі Еўрапейскага Саюза, толькі з той прычыны, што мы атрымлівалі, я думаю, што будзем працягваць атрымліваць найбольшую колькасць шенген-віз на 100 тысяч насельніцтва, ці там на 1000, якой параметр возьмем для разліку. І беларусы ездзяць туды, бачаць сваімі вачыма, што адбываецца ў гэтай краіне, і робяць самі свае высновы. І так што з пункту гледжання думак народа, а фактычна у нас сёння якраз такі найбольш дэмакратыя праяўляецца менавіта ў думках людзей, тым, што яны выходзяць на маніфестацыі, тое, што яны выказваюць свае падыходы, і фактычна яны рэтранслююць як унутры грамадства, так і на для знешніх партнёраў, што рэальна сёння хоча грамадства. Грамадства гэта, напэўна, не хоча. Яно у стане ўжо сёння, яно ўжо навучылася і абсалютна ў стане само рабіць ацэнкі таго, што яны чуюць, і таго, што яны рэальна бачаць па дзяржаўных тэлеканалах. Але дыпламатычныя стасункі паміж краінамі будуць знішчаныя праз гэтыя заявы? Я не думаю, што яны будуць знішчаны. Яны, конечно, будуць знаходзіцца ў крызісы. Гэта не аднойчы адбывалася. Гэта будзе наносіць урон інтарэсам Беларусі, бо ўсё ж такі Польша адзін з вядучых, па апошняй статыстыцы, яна нават трэці гандлёвы партнёр Беларусі. Можа, я памыляюся, але такая інфармацыя была. Так што гэта будзе наносіць эканамічны урон нашай краіны. Увогуле, пошук ворагаў для Беларусі гэта абсалютна не адпавядае нашым інтарэсам. Да кожнай краіны, а беларусам тым больш. Беларусь зацікаўлена павінна быць у тым, каб будаваць адносіны, бо наша знешняя палітыка, это было даволі слушна акрэслена, павінна базіравацца на эканамічных прыярытэтах. Калі мы кажам пра эканамічныя прыярытэты, адначасова шукаем усюды ворагаў, якія эканамічныя вынікі мы можам атрымаць. Я думаю, што яны будуць блізкі самому мінімальнаму мінімуму, калі хочаце. Тэарэтычна будуць купляць тыя тавары, ад якіх сапраўды яны танней і можа патрэбна нашым суседзям ці іншым краінам. Вось і ўсё. Нас не будуць прыходзіць тэхналогіі, да нас не будуць прыходзіць інвестыцыі, да нас фактычна не будзе развівацца, дзякуючы вось менавіта фінансавым і іншым інструментам, вліванню з іншых нашых суседзяў, партнёраў, унутраная эканамічная сітуацыя ў краіне. Як вы думаеце, увогуле штосьці суверэнітэту Беларусі пагражае зараз?
Вы ведаеце, да ўчарашняга дня я быў перакананы, хачу застацца з гэтым перакананнем, што не. На сённяшні дзень Европе в Европе ўвогуле, а перадусім нашым усходнім суседзям не адпавядае это іх інтарэсам, эканамічным, каб захапіць Беларусь, таму што эканамічна гэта будзе цяжка для расійскай эканомікі праглынуць такую краіну, як Беларусь. Другі фактар – гэта будуць вельмі моцныя, велізарныя страты геапалітычнага характару для Расійскай Федэрацыі. Я думаю, што размова будзе ісці пра паніжэнне ўзроўню нашай незалежнасці, унутранага суверэнітэту праз іншыя механізмы ўплыву. Яны даволі значныя, яны даволі глыбокія, але яны будуць далей канцэнтравацца ў эканамічным кантэксце, кантролю за тымі эканамічнымі працэсамі, за ўласнасцю, якая ёсць у Беларусі, выкарыстанне фінансавых інструментаў, ну і, конечно, выкарыстанне ўплываў пра сілавую сістэму, вось менавіта праваахоўчую сістэму, каардынацыя ў нейкім сэнсе яе дзейнасці на тэрыторыі Беларусі. Зараз усе намаганні МЗС па наладжванні ўзаемаадносінаў з заходнімі дзяржавамі практычна перакрэсліваюцца дубінкамі амапу. Як мы будзем выходзіць з гэтага крызісу, калі ўлада не зменіцца ў Беларусі? Як вы думаеце? Я думаю, што мы апусціліся не на пункт выйсця, на нулевую пазіцыю, як гэта было бадай же пасля 2010 года і пазней шла крок за крокам адбудова і практычна абнулення санкцый. Мы трапілі ў мінусавую сітуацыю. І выхад з гэтага мінуса будзе больш доўгім і вельмі цяжкім. І мой прагноз вельмі скептычны. Гэта параза знешняй палітыкі Беларусі, якая, конечно, абумоўлена унутрыпалітычнымі фактарамі ў нашай краіны, бо гэта знешняя палітыка, яна праецыруе шмат у чым все, што адбываецца ўнутры. Конечно, яна можа ўплываць на ўнутраны палітыку, але на сённяшні дзень фактычна тое, што мы бачым у знешнім асяроддзі Беларусі, гэта праецыраванне таго, што адбылося ўнутры і адбываецца ўнутры Беларусі. Так што можна прагназаваць, што мы упалі ў кому ў знешняй палітыкі і усюды большасць нашых партнёраў не будзе, як скажем, падтрымліваць на роўных адносіны з прадстаўнікамі ўлады альбо проста мінімізуе гэтыя кантакты. Толькі шэраг партнёраў мы ведаем, якіх, конечно, іх захаваюць, але гэта разбалансаваная будзе знешняя палітыка, і разбалансаваная знешняя палітыка не адпавядае нашым інтарэсам. Вы разумееце, якая пазіцыя Макея ў гэтай сітуацыі, якая склалася зараз? Я не пазайздрошчу яму. Гаворачы яшчэ пра Расію, таму што гэта такі моцны трыгер для беларусаў, і тое, што Расія заявіла, што яны стварылі групу сілавікоў, которая па просьбе Лукашэнкі можа быць прымененая ў Беларусі, калі будзе нейкая сітуацыя пагрозы. Як вы думаеце, ці ў такой сітуацыі павінна каардынацыйная рада альбо проста не чапаючы іх, а проста нейкія людзі ў Беларусі, яркія, актыўныя, которые выступаюць за перамены, заявіць пра сябе ў Расіі, сказаць, што вось гэта мы гатовыя там супрацоўнічаць з Расіяй, з Еўрасаюзам, з Кітаем, з кім заўгодна, што мы ёсць, мы не выдуманыя. Калі вы чыталі нашы каментары яшчэ да ўчарашняга дня, мы абсалютна адназначна падкрэслівалі. Мы застаемся на гэтай пазіцыі. Як Координацыйны савет мы ўвогуле не разглядаем пытанні знешняй палітыкі. Мы выходзім з статуса кво, бо сёння тэматыка галоўная гэта ўнутрыпалітычная. Мы разумеем залежнасць ад знешніх фактараў на ўнутрыпалітычную сітуацыю ў Беларусі, але калі мы зараз менавіта пойдзем у гэтым накірунку, мы забудзем галоўнае. Галоўнае тое, што адбываецца ўнутры ў нашым грамадстве. Наша пазіцыя заключалася ў тым, што мы за добрыя адносіны з Расійскай Федэрацыяй, разумеючы перадусім важнасць прагматызму ў гэтых адносінах. Гэта фактычна адпавядае інтарэсам Беларусі на сённяшні дзень, бо гэта галоўны гандлёвы эканамічны партнёр Беларусі. І як бы нам хацелася, не хацелася, дэ-факта
гэта і ментальна вельмі блізкі народ, інфармацыйная прастора, ці дрэнна гэта, ці добра, это таксама будзем пазней абмяркоўваць, але гэта фактычна сітуацыя такая ёсць. І зараз пераламіць гэта, пабудаваць мур, гэта проста нерэалістычна, гэта бы не адпавядала і сённяшнім інтарэсам нашай краіны. З другой боку, конечно, Еўропа, старая Еўропа, Еўрапейскі Саюз, гэта другі галоўны партнёр з пункту гледжання эканомікі, але вельмі важны і абсалютна, мне падаецца, абсалютна натуральна, што ён аднолькава важны, як і Расійская Федэрацыя. Але ўчарашнія выказванні, конечно, мы далі ацэнку як Коордынацыйны савет, бо гэта непрымальнае, гэта парушэнне міжнародных абавязательстваў і міжнароднага права з боку Расіі, бо фактычна гэта ўмешальніцтва ва ўнутраныя справы Беларусі. Мы павінны гэта разумець. Спасылка на тое, што гэта дае магчымасць дамова дагавора аб калектыўнай бяспецы, яна не вытрымлівае крытыкі, бо дамова аб калектыўнай бяспецы не прадугледжвае такой магчымасці ўвядзення для вырашэння ўнутрыпалітычных крызісаў і войск членаў гэтага дагавора. Мы кажам толькі пра знешнюю абарону ў рамках гэтай дамовы. На жаль, мне падаецца, што гэта не адпавядае інтарэсам Расіі, бо большасць грамадства беларускага мае станоўчыя адносіны да Беларусі. Большасць беларускага грамадства зноў жа такі хоча пераменаў у краіны. Большасць беларускага грамадства хоча, каб прыйшла новая ўлада. І калі сёння расійская ўлада кажа, што яна не пагаджаецца з гэтымі падыходамі большасці грамадства, фактычна яна на перспектыву стварае сітуацыю крытычнай ацэнкі іх пазіцыі. Ці гэта адпавядала бы інтарэсам Расіі? Я перакананы, што не. Таму я здзіўлены гэтымі ацэнкамі, бо да ўчарашняга дня ўсё ж такі тое, што гучала з вуснаў прэс-сакратара Кремля, яно менавіта было скіравана на неабходнасць унутрыпалітычнага дыалога. Дэ-факта прызнавалася ўжо існаванне і Коордынацыйнага савета. Мы казалі пра тое, што гэта ўнутранае пытанне Беларусі, але калі хтосьці хоча выказаць сваю думку, як, напрыклад, Расія, Украіна, Еўрапейскі Саюз, мы забараніць не можам. Пагадзіцца ці не пагадзіцца, гэта нашае права, але выказаць яны такую думку маюць права. Удзельнічаць у характары медыятараў згода павінна быць двух бакоў, перадусім унутры Беларусі, сённяшняй улады і, зразумела, большасці беларускага грамадства. Вось тады гэта не будзе ўмяшальніцтва ўнутраныя справы. А такія заявы фактычна паказваюць, што Расійская Федэрацыя гатова ісці на баку аднаго, на адным баку сённяшняй унутрыпалітычнай сітуацыі нашай краіны і выкарыстоўваючы таксама і сілы, вайсковыя сілы. Як вы сталі міністрам? Можете расказаць працэдуру, як гэта адбываецца? Хто вас запрашаў, хто вам рабіў прапанову? Ці вы ведалі пра тое, што рыхтуецца такая прапанова? Калі я завяршаў сваю працу паслом у Польшы, якраз быў прызначаны кіраўніком адміністрацыі Владзімір Макей, і ён запрасіў за паўгады да завяршэння маёй працы ў Польшы і прапанаваў пасаду намесніка кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Так склалася, што пазней гэты падыход быў не рэалізаваны і фактычна я адмовіўся ад гэтай прапановы. Я скажу шчыра, я нібы так унутры марыў пра тое, каб працаваць у Міністэрстве культуры. Я нікалі не марыў, што і нікога не прасіў, каб стаць міністрам культуры. І мы ведаем, што рэальна ў нашай краіне гэта немагчыма. Ты можаш прасіць сколькі заўгодна, это ўсё не мае сэнсу. Пазней, калі я вярнуўся, была прапанова стаць упаўнаважаным па справах рэлігіі і нацыянальнасцей. Яна была зроблена афіцыйна, але пазней таксама мы разумеем, што гэта не толькі залежыць ад цябе, это залежыць ад шмат якіх чыннікаў. І вось гэта перагрупіроўка ўсёй сітуацыі прывяла да таго, што я паўгады чакаў і фактычна быў без працы. Это быў для мяне вельмі складаны час, бо я актыўны па характару чалавек і, бадай жа, даволі актыўным працаваў у Польшы, завяршаючы сваю працу амбасадарам у Польшы, заставіў 14 механізмаў міжурадавага, міжміністэрскага супрацоўніцтва. Нізводнай краіны Еўрапейскага Саюза ніколі не было, і, бадай жа, і няма на сённяшні дзень. Гэта 4 міжурадавыя камісіі і розныя камісіі рабочай групы паміж міністэрствамі. І пазней аказацца сітуацыя такой паўзы зноў-такі, і калі няма працы, і я ўклаў сродкі ў будову дома, я не магу завяршыць будову дома,
і я застаўся з дачкой, мне трэба ўтрымліваць дачку, і вось сітуацыя была такая псіхалагічна даволі напружаная і цяжкая. Ну і пазней аднаго дня я знаходжуся ў кватэры, і тэлефонны званок па гарадской лініі, мне кажуць, кадравае ўпраўленне Савета міністраў, вам трэба быць заўтра на кадравым дні ў апараце Савета міністраў, а паслязаўтра кадравы дзень у прэзідэнта. Пауза, і пытаюцца мяне: вы ведаеце, куды вас прызначаюць? Я кажу: не. Мне сказалі: міністрам культуры. Ну, я, шчыра кажучы, так і сеў. Ну і праз 2 ці 3 дні я быў прызначаны. Так вось атрымалася. Так што я не стукаўся ў гэтай дзверы, але зразумела, што я прыняў гэта як магчымасць зноў-такі самарэалізацыі. Самарэалізацыі сваіх прынцыпаў, падыходаў, сваіх думак, мараў, бо чалавек, калі марыць, ён жыве, калі ён мае нейкія мэты, ідзе да іх, ён жыве, і вось менавіта мне заўсёды хацелася штосьці рабіць, дасягаць, добра ці дрэнна, няхай ацэньваюць іншыя, але я спрабаваў дайсці да тых мэтаў, які ставіў перад сабой. Калі вы былі міністрам, вы маглі самі сабе падбіраць людзей у каманду, намеснікаў абіраць? У нейкім сэнсе так. Хаця, конечно, намеснікі міністра культуры праходзяць працэдуру ўзгаднення і з Савета міністраў, з адміністрацыі прэзідэнта. Увогуле у нас у сістэме дзяржаўнага апарата заўсёды было так, што ёсць 2 блока міністраў. Блок міністраў, які перадусім эканомікай займаюцца, і гэта у часы Сідорскага так перадусім было. Гэта прэрагатыва было ў большай ступені прэм'ер-міністра, і блок міністраў, якія адказваюць за сацыяльна-гуманітарную сферу, гэта было больш прэрагатыва адміністрацыі прэзідэнта. Вось. Так што намеснікі міністра праходзілі ўзгадненне як у Савеце міністраў, так і у адміністрацыі прэзідэнта. Ну, ці мне ўдалося падабраць сваю каманду, так толькі, можа, адзін намеснікаў міністра, Тадеуш Стружэцкі, ён, як бы я яго запрасіў на працу, бо ён працаваў саветнікам па культуры ў Варшаве, а раней ён прапрацаваў, ну, бадай, там 15-20 гадоў начальнікам управлення устаноў культуры ў міністэрстве культуры. То есть ён быў вельмі дасведчаным у гэтай сферы, аўтарытэтным чалавекам. Ну і застаецца сёння старшыня Беларускага фонда культуры. Іншых, хутчэй, дзесьці мне прапанавалі. Як вы даведаліся пра сваю адстаўку? Я пастукаўся ў дзверы. Гэта, можа, было прастымуляваная ініцыятыва зысці з пасады міністра культуры. Фактычна, уже атмасфера была такая. Вось вы пыталіся мяне, чаму сёння я прыняў гэта рашэнне. Гэта ў нейкім сэнсе быў такі таксама крок скіраваны на тое, што я разумеў, што далей я не магу пагаджацца. І мне трэба рабіць вывад, нейкую выснову. Зразумела, што хтосьці скажа: ну добра, з міністра культуры паехаць у Францыю, ну што тут дрэннага. Я не прасіўся ніколі ў Францыю, я шчыра скажу. Як заўсёды мяне цікавіла праца, і менавіта працаваць дыпламатам у той краіне, дзе я магу быць найбольш эфектыўным і дзе найбольш складана. Я скажу нават болей, што працуючы ў Парыжы, я прасіўся, каб мяне накіравалі паслом у Кіеў. І нават атрымаў папярэдне такую згоду, нават ужо была размова з міністрам і рыхтаваліся адпаведныя дакументы, но пазней сітуацыя змянілася, я не паехаў у Кіеў. Мне таксама пыталі шмат людзей: як з Парыжа ў Кіеў, якая складаная сітуацыя зараз на Украіне. Мне цікавіла там, дзе будзе цікавая праца і дзе я буду найбольш выніковай прыносіць карысць. То бок Францыю вы ўспрымалі фактычна як такую ссылку? Ну, добрая ссылка, конечно, да. Ну, нейкім сэнсе так. Але зноў-такі, я скажу, што катэгорыя паслоў і пасольстваў і краін, яна розніца. Ёсць краіны, дзе сапраўды ніколі не будзе працы. Ёсць краіны, дзе працы заўсёды будзе шмат. Гэта суседнія краіны, перадусім. Гэта Брюссель, як сталіца еўрапейская. Гэта Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта Кітай, як стратэгічны партнёр. У іншых краінах, ну, можа, за нейкім выключэннем, все залежыць ад пасла. Калі пасол будзе актыўным, то і пасольства будзе актыўным, і вынікі ў гэтай працы будуць актыўны. Францыя ўсё ж такі тая краіна, дзе трэба быць актыўным, бо калі ты не будзеш актыўным, Францыя не бачыць прыярытэтах Беларусь. Ну, а там было цікава яшчэ тое, што была Іспанія, Партугалія, ну, Партугалія меншым стопні, можа, ступені Іспанія. Яна цікавілася Беларусію, нам удалося адкрыць пасольства, я ўсё ж такі гэтым ганаруся, менавіта ў Іспаніі. ЮНЕСКО як блізкая арганізацыя для мяне. То есть тут было больш магчымасці для самарэалізацыі. Ну, калі за гэты час мы арганізавалі 50 разнастайных эканамічных прэзентацый па ўсёй Францыі, 5 бізнес-форумаў, стварылі міжурадавыя гандлёва-эканамічныя камісіі з кожнай краіны. Ні зводнай з гэтых краін, ні з Францыі, ні з Іспаніі, Партугаліі не было міжурадавых камісій.
Так што ну, нейкія вынікі былі. Калі вы выходзілі на пратэст, ці разумелі вы, што ўрэшце гэта можа скончыцца знішчэннем купалаўскага тэатра? Так я разумеў, але ўсё ж такі я выказваў думку сваю і купалаўцаў, бо калі пачалася развівацца гэтая сітуацыя даволі драматычна, калі мы пасля выгрузкі інтэрнэту убачылі все гэтыя фотаздымкі, як супрацоўнікі праваахоўчых органаў адносіліся да дэманстрантаў, адбылася сустрэча ў тэатры, артысты сказалі, што яны хочуць аб'явіць страйк, запрасілі мяне і мастацкага кіраўніка на гэтую сустрэчу, але размова была не пра страйк, это было апошняе пытанне, фактычна уже так падсумоўваючы. Галоўнае было пытанне, ці мы пагадзімся з гэтым, ці не. І было ўпрост пастаўлена і мне, і Мікалаю Мікалаевічу. І, конечно, я сказаў наступнае. Вы купалаўцы, і я купалавец, і я разам з вами. Я ніколі не змагу жыць з тым, што я пагаджуся з тым гвалтам, які ажыццяўляецца ў адносінах беларусаў. І пазней ужо наступны крок, ну, зразумела, купалаўцы выступілі з відэазваротам, пазней быў пісьмовы зварот, да якога далучылі ўжо і выбарчую тэматыку, а пазней уже сітуацыя раніцы-пятніцы, калі гэта быў шок. Шок відэаматэрыялаў, здзекаў у следчых ізалятарах, здзекаў пры затрыманнях, здзекаў у міліцэйскіх, у РАУС. Менавіта гэта была шокавая сітуацыя. Меня сразу принимают несколькими ударами, говорят мордой в пол, я падаю лицом в пол, говорят руки за голову, ну, начинают месить меня, бьют везде, бьют, в основном по ногам бьют и по ягодицам. Ну и достают мой телефон, спрашивают, типа, о, давайте, надо его подстричь, он какой-то. Ну, берут меня за волосы, отрезают мне волосы. Волосы у меня в кармане джин сейчас. Значит, ну, продолжают бить, достают телефон, читают мои сообщения, постоянно угрожают изнасилованием, палку мне тычут между булок. Такие, ну что, мы тебя петушком сейчас сделаем. Ну и бьют. Их как моли, можешь их молить, можешь их не молить, они тебя продолжают бить. Я позвонил некалькім асобам, яны мне сказали, мы плачем, мы глядзім гэты відэаматэрыялы і слёзы на вачах. Я думаю, што шмат людзей у Беларусі у тую раніцу і той дзень плакала. Ніхто не мог з гэтым пагадзіцца. І я ўнутрыне зразумеў, соры, ты хто? Ты чалавек? Ты дыпламат? Былы міністр культуры, дырэктар нацыянальнай установы культуры, ты чалавек гуманітарнай сферы, гэтых поглядаў, тебе так выхавалі твои бацькі. Няўжо ты будзеш маўчаць і не скажаш на гэта? І я фактычна ехаў у машыне, уже пачынаў думаць, што я магу сказаць. І раніцай я, конечно, не пачаў працаваць, я напісаў гэты зварот. І пазней мне артысты кажуць, Павел Павлович, вось якраз тут на праспекце знаходзяцца прадстаўнікі 12 тэатру, а можна яны будуць разам з вами, і мы з вами. Ну і так атрымалася уже маё выступленне. Вось зараз, разумеючы, што 14 верасня у Купалаўскім мы не зможам адсвяткаваць стагоддзе тэатра. Вы шкадуеце пра тое, Не, што... я не шкадую. Я бы скажу, я вось сёння глядзеў зноў такі каментары майго калегі. Не хачу ні ў якім сэнсе яго абражаць, але я думаю, што мой калега, міністр, пасля таго, што адбылося, павінен быў бы падаць у адстаўку. І калі б я не зрабіў, не было зроблена гэта ў адносінах да мяне, то тое, што адбывалася з купалаўцамі апошнія дні, я бы сам як дырэктар падаў адстаўку, бо я ніколі бы не мог бы дапусціць, каб міліцыя ўвайшла ў будынак нацыянальнай установы нумар 1 у нашай краіны. Нумар 1 я не кажу, што яна самая галоўная, такіх можа некалькі ў краіне, але гэта нумар 1 нацыянальная установа. Гэта на калені паставілі ўсю беларускую культуру. Гэта сімвалічна, гэта вобразна, але гэта факт. На каленях стаіць беларуская культура. Ці я магу з гэтым пагадзіцца як дырэктар тэатра? Не. Ці можа з гэтым пагадзіцца міністр культуры? Не. Нават калі ён мае іншы пункт гледжання, тое, што адбылося, міліцыя у будынку тэатра, і калі ён прапанаваў
нам, кіраўнікам рэспубліканскіх нацыянальных устаноў культуры, уничтожаць в зародышы усе намаганні, скіраваныя на тое, каб хтосьці будзе страйкаваць ці выказваць сваю думку, калі не атрымліваецца самім, выклікайце супрацоўнікаў міліцыі. Жах. Як у Купалаўскі, як у Нацыянальны мастацкі музей, у Нацыянальную бібліятэку, ці ў Нясвіжскі палац запрасіць міліцыю, выклікаць міліцыю, прабачце, бо людзі там маюць іншы пункт гледжання, як можна такое агучыць? І пазней кіраваць, як я заўсёды казаў, я не кірую сферай культуры, будучы міністрам культуры, бо кіраваць гэтай сферай немагчыма. Вось гэта два супярэчанні. Кіруеш культурай, як кіраваць культурай. Не, вось менавіта права свабоды, вольнасці думак, самарэалізацыя – гэта галоўная падстава для сферы культуры. На марш свабоды ў Мінску выйшлі сотні тысяч чалавек. І гэта была такая эйфарыя, таму што людзі зразумелі, што вось яна, хутка будзе перамога. Але зараз мы разумеем, што гэта не кароткі забег, а марафон. Як вы думаеце, наколькі доўгі ён будзе для Беларусі? Ну, хтосьці сацыолага мне учора сказаў, што такая пераломны момант – гэта 70 дзён. Ну, зараз могуць быць розныя прагнозы, і мы можам лічыць гэтыя дні да 70, і ці штосьці наступіць, ці не. Ці не. Гэта залежыць ад нас з вамі. Гэта залежыць ад нас усіх, калі гэты пералом наступіць. Гэта першае. Мы ідзем законным шляхам. І зразумела, што законны шлях, ён прадугледжвае выкананне законных працэдураў і мірных пратэстаў. Бо ніхто з нас бы не хацеў, я думаю, ісці іншай дарогай. З другого боку, мы разумеем, што пералом наступіў. Ён наступіў унутры кожнага з нас, большасці з нашага грамадства. І дарогі назад ужо няма. Ёсць дарога толькі наперад. І я ў гэтым перакананым. І перамены наступяць. Калі не сёння, то і не паслязаўтра. Яны будуць і будуць заўтра. Лідарамі найвялікшага ў гісторыі Беларусі пратэсту нечакана для ўсіх нас сталі жанчыны. Спачатку гэта было трыа Цапкала, Ціхановская, Калеснікава, а пасля гэтую спіраль гвалту пераламілі жанчыны і дзяўчаты, якія выйшлі з кветкамі ў белым на вуліцы Мінска і паказалі, што мы бяззбройныя, мы хочам гаварыць, мы не хочам гвалт і мы хочам свабодныя выбары ў Беларусі. Ці чакалі вы такога ад беларускіх жанчын? Так чакаў, бо я лічу, што нашы беларускія жанчыны не горшая, шмат у чым лепшыя за мужчын беларускіх і лепшыя і абсалютна дараўноўваюць да жанчын у палітыцы ці з грамадскай пазіцыі, калі не ў палітыцы, еўрапейскім жанчынам. Я шмат у сваім жыцці сустракаў і сустракаю да сённяшняга дня, і побач са мной знаходзіцца жанчын вельмі таленавітых, вельмі самаахвярных, самаадданых, разумных, якія працуюць у розных накірунках і сферах нашага жыцця. Ці гэта культура, ці гэта бізнес, ці гэта юрыспрудэнцыя, ці гэта дзяржаўны апарат. Таму я гэтага абсалютна чакаў. Я разумею, што і перспектыва у жанчын у палітыцы ў Беларусі цудоўная.